У імя Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Збираемся раніцай, калі яшчэ цёмна, прагнучы прывітаць Багародзіцу ў сённяшнім дні, якая нарадзіла Хрыста Збаўцу, каб такім чынам запрасіць Хрыста сёння ў нашае сэрцы і ў нашае жыццё. А падчас гэтай святой імшы молімся за памерлых Віктара Барташевіча, а таксама Марту, Віктара і Мечыслава, і загорскіх Леанарду і Вацлава. Просім, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усямагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу. Молімся. Всемагутны Божа, здаўна прыгнятае нас ярмо грахоў, дай просім, каб нас вызваліла ад яго доўгачаканае нараджэнне Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі прарока Єремії. Вось настануць дні, кажа Пан, і абуджу для Давіда парастак справядлівы, і запануе кароль, і будзе ён мудрым, і будзе чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У дні ягоныя збаўлены будзе Юда, і Ізраіль будзе жыць у бяспецы. І вось імя ягонае, якім будуць называць яго, Пан наша справядлівасць. Таму вось надыходзяць дні, кажа Пан, калі ўжо не будуць казаць, жывы Пан, які вывеў сыноў Ізраіля з зямлі Егіпет, але жывы Пан, які вывеў і прывёў племя дому Ізраіля з паўночнай зямлі і з усіх земляў, на якіх рассеяў іх, і яны будуць жыць на зямлі сваёй. Гэта Слова Божа.
Калі прыйдзе збаўца, вечны мір настане. Калі прыйдзе збаўца, вечны мір настане. Боже, дай суд Твой каралю, і сыну караля Твою справядлівасць. Няхай судзіць народ Твой справядліва, і прыгнечаных Тваіх паводле права. Калі прыйдзе збаўца, вечны мір настане. Бо ён вызваліць убогага, які яго кліча, і прыгнечанага, які дапамогі не мае. Змілуецца ён над бедным і убогім, душы бедных уратуе. Калі прыйдзе збаўца, вечны мір настане. Благаслаўлёны Пан Бог Ізраэля, адзіны, які чыніць цуды. Благаслаўлёнае імя велічы ягонай навекі. Няхай напоўніцца славою яго ўся зямля. Калі прыйдзе збаўца, вечны мір настане. Алелюя, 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 алелюя. Валадар дому Ізраїля, який на Сінаї дав закон Мойсею, прийди нас бавить моцаю своєю. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Такім было нараджэнне Езуса Хрыста. Пасля заручынаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала Духа Святога. Юзаф жа муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо тое, што нарадзілася ў ёй, ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Панам праз прарока, які кажа: «Вось дзева зачне народзіць сына, і дадуць яму імя Эммануэль, што азначае «з намі Бог». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слова Пана. Сядзем на хвілінку. Сёння мы чуем, што анёл прыходзіць, апісанне таго, як анёл прыходзіць да Юзафа. Юзаф гэта быў абраннік Найсвяцейшай Панны Марыі. У яўрэяў ужо заручыны былі такой часткай заключэння сужанства, што можна сказаць, што Марыя лічылася, пасля гэтага ўжо лічылася жонкай Юзафа. Тут яна зацяжарыла, Юзаф, напэўна, збянтэжаны, не можа зразумець, як гэта атрымалася. Для нас Юзаф – гэта прыклад чалавека, які з праблемы робіць магчымасць гэтай цяжарнасці,
сваёй жонкі, потым з пераследаў Христовых, яго сям'і. Ісус з усяго гэтага робіць магчымасць для развіцця, паслужыўшы Христу, падумаўшы не толькі пра сябе, Ён паслужыў усім нам. Таму цяжкія моманты, ў моманты выпрабаванняў варта паспрабаваць паглядзець шырока на гэтую сітуацыю. Можа быць, Бог хоча працягнуць да нас руку дапамогі, толькі што мы гэтую руку не заўважаем, замыкаемся ў сваім болю, замыкаемся ў сваіх праблемах. Асабліва тады, калі цяжка, яшчэ больш варта дапамагаць ім навокал. Тады мы выходзім з гэтай сваёй самаізаляцыі, можам заўважаць людзей, якія знаходзяцца ў патрэбе. Паслужыць таму чалавеку, тады ўжо мы не адны. Мы выйшлі камусьці насустрач, так як гэта чыніў Ісус, выходзячы насустрач сваім выпрабаванням. Амен. Да Бога, які прагне дарыць усіх людзей любоўю, нясём нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён заклікаў людзей да веры і выканання Божай волі. Цябе просім. Молімся за вадзіцеляў, каб у цяжкіх дарожных умовах яны ўмелі пазбегнуць небяспечных здарэнняў. Цябе просім. Молімся за памерлых Віктара Барташевіча, а таксама Марту, Віктара і Мечыслава і загорскіх Леанарду і Вацлава, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных, на вячэры Пана, каб мы былі годны атрымаць ласкі, якімі адорвае нас добры Бог. Цябе просім. Усемагутны Божа крыніца усялякага добра, Ты адорваеш нас усім, аб чым мы просім у імя Твайго Сына. Чыні нашыя малітвы прыемнымі Табе. Праз Хрыста, Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Пане наш Божа, няхай гэта ахвяра, якую мы складаем, зробіць нас прыемнымі Табе і дасць нам удзел у жыцці вечным Твайго Сына, які стаў чалавекам, каб смерцю сваю заслужыць нам несмяротнасць, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Яго прадказвалі ўсе прарокі, Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе,
поўных удзячнасці ў малітоўным чуванні. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай, Богородицай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, Ця пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Бог так полюбіў нас, што спаслаў нам як збавіцеля свайго адзінароднага Сына, таму асмельваемся казаць: Ойча наш. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы,
але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце блішняму знак супакою. Баранку Божы, вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёнае пакліканае на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Боже наш Ойче, объяви нам милосердность у Твоей святыні, учини, каб праз молитвую христианское жыццё мы падрыхтаваліся да блізкага ўжо свята нашага адкуплення. Праз Христа, Пана нашага, святы Арханёле Михале, Пан з вами. Нехай вас благословить и стеражил всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа.